Good. Піша мне, што трансляцыя пачалася. Прывітанне мае шаноўныя. Я спадзяюся, што зараз усё так і ідзе, як і спланавалася. Адзінае толькі, як заўсёды, хачу знайсці сваю трансляцыю на хоумпейджы. Паглядзець, ці ўсё тут ідзе добра, ці ідзе гук і так далей. Чую, што ідзе. Чацік працуе, гэта азначае, што мы можам адпаведную укладку замкнуць і пачаць наш стрым. Прывітанне ўсім. Прывітанне ўсім шаноўным людзям, якія далучаюцца да мяне ў раніцу серады. Сёння лічу, што медыянны дзень сярод тыдня. Вось. І наша мэта на сённяшні стрым гэта зарабіць як мага больш срэбра, бо ў нас 3 770 000, а гэтага халера не хапае. Не хапае не толькі для таго, каб нешта добрага зрабіць, а проста зрабіць. То бок флешбэк хутка будзе скачаны, а гэта 6 100 000. Першынг таксама хутка будзе скачаны, так? А гэта каля 4 мільёнаў. Працей срэбра павінна быць больш. Нам патрэбна, калі што, ну, прыкладна так 15 000 падаецца. Таму я нават па-за стрымамі, калі будзе магчымасць, буду фарміць. Тут нічога не застаецца. А паколькі мы пачынаем заўсёды з разменькі, то паспрабуем нешта зрабіць зараз на гэтай арце. Ой, мапа гаўняная. Мапа гаўняная. Так. Людзі дзе стаяць тут? У асноўным тут ідуць. За гэтую гару, праўда ж? Але толькі не разумееце, яны кідаюць па цяжыках ось. Я б сюды хацеў кідаць, разумееце? Давайте паспрабуем. У усялякім выпадку... О, ВРВ, здароў, ты ўжо тут? Толькі пачаў. Як твае справы ідуць? Сёння ж ужо павінен быць на офісе, праўда ж? Малайчына проста. Выдатны кіраўнік аддзелу. Гонар, як кажуць, усёй фірмы. Так, хіба што мы тут станем, мне падаецца, вось тут. Можем нарабіць ім трошкі справа. О, Рэнашаранта падстаўляецца, як добра. Малайчына. Рабіце так заўсёды, і арта вас будзе заўсёды чапаць і будзе ўдзячна за гэта. О, 333, супер, 3 тройкі. А аддзелу з 3 ліц аднаго чэліса і 2 яіц. Ах, ты саркастычны хлопец. Ты глядзіш, што ён сабе дазваляе. А, яму даюць гэта рабіць, ну. Катаецца тут бясплатна. Эх. Трошкі хутчэй трэба было рабіць гэтага. Зразумела. Я там калі што зрабіў гэты анонс на Helldivers. Ён будзе заўтра ўвечары. А з раніцы мы з табой пастраем. Я таксама зраблю пасля гэтага стрымом анонсік. Што гэта яны тут труцца? На СТ-шках вось тут з гэтай пазіцыі гуляць нейкія яны дзіўныя хлопцы. Давай, держи. Так, да, я бачу. А ты паглядзеў апошні RDR 2? Не, халера, у меня часу няма. У мяне тут з гэтымі праектамі маім, памятаеш, я табе казаў, што так. З'явілася ў мяне 3 праекты зараз, яны на абмеркаванне з заказчыкамі патэнцыйнымі. І тут такое пачалося ў мяне проста і сёння, і учора, што не было ўвогуле шансаў ніякіх. Адзінае толькі на гэтым. Апошні, які я глядзеў, гэта было паляванне і рабаванне. Вось, можа, ты і яго імееш на ўвазе, я не ведаю.
Ти погляди, хто до мене у гості завітав. Бач. Тебе так само шпилять? Ти ж казав, тебе все заебіще. О, засвітився. «430 допоможе чи ні? А, працу подкидывать, дык это круто. Як по мне, гэта наадварот. В этом сенсе. Я б нават, слухай, быў бы не супраць, калі б мне подкинули больш працы, нават ось, каб, ведаеш, так, хоба, і ўсе 3 праекты стрэльнулі, усе паехалі, пабеглі, карацей. І не было б часу сярод дню, я б стрыміў толькі ўвечары 3 разы на тыдзень. Мне б гэтага хапіла, насамрэч. Галоўнае, каб копейка шла, бо зараз я атрымліваю мінімальную колькасць грошай. Я гэтым не задаволены зусім. А вось калі... Оу, ты паглядзі, як ён гэта робіць, а? Ты ж будзеш тут глядзець за ўсімі, не? На табе трошкі. Так, там 2 выпуски, 17-18 про рабаванне паляваннем. Вось. Краця, адзіны праект, слухай, увогуле такі цікавы, курва, просто неверагодна. Там пра гэтыя сонечныя панелі, якія адразу табе прадукуюць і электрычнасць, і ваду гарачую. То бок, ну, энергаэфектыўнасць гэтых панелей, як заяўляе заказчык, тыпу, самая топовая ў свеце. Вось, і мы, тыпу, для іх будзем рабіць прыкладанне з 3D-мадэляваннем. Ой, там, карацей, такога намуцілі просто. Ажно вушы заворочваюцца. Рэнэ Чаранта, ты подставляешься под их арту, а коро не светишь. Ну, як так? Не, гэтыя хлопцы ніякія. А вось і ТВП едзе, так? І... Толькі аглушэнне. Я так разумею, трэба неяк не понял, зран трансфер воды электрычнасці ад панелі да эндзюра. Там, карацей, панель складаецца з 2 частак. І тут, дарэч, цікава. Вось, адная частка прадукуе... Сюда не кіну. Адная частка прадукуе электрычнасць, а другая акумулюе энергію. Яна акумулюе яе ў водным гэтым рэзервуары, танку. Вось, і ўсё гэта потым ператвараецца яшчэ дадаткова. Я, карацей, яны не дзяліліся, канешне, сваімі тэхналогіямі. Але вось неяк так яно павінна працаваць у іх. Магчыма, там нейкія элементы пелье ўжываюцца, бо неяк гэты... Бля... Ну куды ты лезеш, ён же ж перанаб'ецца зараз. 3, 2... Ой, халера. Так, трэба неяк туды пад'ехаць на гэты фланг. Бо зараз сюды да мяне і каро прыедзе, і ТВП прыедзе. Насадзіць на свае пікі. Трансфер воды генеруе напружнасць падчас транспартыроўкі. Ну так, так. Ну, але я ўпэўнены, што там гэтая напружанасць, яна не мае вялікай моцы. Гэта не цікава, бо гэты хлопец цікавы насамрэч.
Ух ты, 450 по суперконю, ничто себе. Ось гэта нумар. Так, добре, мінус. Нам тут ніяк треба стати, каб базу прокидувати. Ось так, мені подається. Так, а тут ён ось тут був. Зараз спробуємо його тут зняти. Ёсть. Супер. Технічне з гэтага можа быць здарэнне. Ну, можа быць, ну я не як гэта не блядь, ну як так, ну хлопча. Я яшчэ перанабіваюся, гэта зараз мяне. Слухай, гэта таксама не дурны, ён не паехаў на базу захопліваць. А яны гэты л'ёлу па мяне кінулі і... Ой, калі што мяне высеціць. Нет, так може стати. Как треба повалити ще. Короче. Так, мені не подобається, як наша ТС-60 переміщається по території, бо вони то туди, то сюди, наш невідомо чого. Похоже, кинув ТС-60, сука. Да, побачення, хлопці. Йолу подурнуємо. Так. Я ось думаю, що ліпо все ж таки по X5 поздимать, а потім вже йти фармить. Бо X5 сам себе не зніме, правда ж? Юкон топ. Я ж навіть писав тобі у коментах об этом, що Юкон мені увогуле подобається, як виглядає, як і мапа сама, і там зараз ти її відкриваєш. Ну, просто супер. А особливо, коли ти на гэтым своїм катерпілері звалився з скали. Тиамаль что звалился, давай так, звалился. Было прикольно. Ага. Все в одну позицию, правда ж? Момент року. Може быть. Добре, давай, я перенабився. Ты здзівішся, але там будзе момент круцей у 10 разоў. Ну, будзе мотивація поглядеть. Чего тут здивляться-то? Так, слухайте, ну... А, леопард поехал, добре. Не, блайнды выписывать не хочу. Что, Номад поехал светить? Да ладно. Ты же не Е25. Не. Він став у малих мис. О, а як это я можу слюз білою не зупинюся ні каплі?
Ни на секунду просто не стал на месце. Я з його зроблю шорт, це буде музон з піратів Карибського моря. Ну, добре, добре, добре. Паглядзім, што з гэтага будзе. О, Леопард кранаў. Так, Леопард зрабіў уже добра, ён праціснуўся, то і нам трэба падцягвацца да яго. Опс. Нехто мяне засвяціў. Нехто іх тут ёсць. Так, а як жа ж тут быць? Все равно адсюль я яго не высвечаю. Засвяціўся я? Так, засвяціўся. О! Я ж казаў, што гэтая халера тут, я яго не бачу. Збег. Паскуда збег. Не грызайся на меня, собака такая. Леопард молодчина просто. Протискаю весь фланг. Молодчина. Так, цікаво тут буде? Ні. Колькі їх? 5 танків, 3 тут. Хоча за все яны будуть на гори. Ось на гэтай. Во-во-во-во-во, я яшчэ не даехаў, чакай. Зводжуся. На, один. И другие готовы. Ну, а третий будзе. Ну так, ён вось тут стаіць. Вітанняў нема. О, вожик, прывітанне табе, шановна. Як твои походы? Ці я добра зразумеў, што ў цябе сёння дзень народзінаў? А? Бо ты напісаў гадавіна, дык я вось сяжу ды ламаю галаву. Гадавіна чаго? Ці гадавіна? Ну ебалец. Гэта норма. Не, у меня сёння гадавіна. Якая гадавіна? Гадавіна шлюбу. Ну віншую. Віншую цябе і твою спадарню. Каб вы яшчэ пражылі столькі, перамножаныя на 10 разам. Адзінае толькі жадаю, каб не проста пражылі, а добра пражылі. Каб было што ўспомніць і моманты, за якія не было б сорамна. Пойдзеце куды-небудзь? Каб усё гэта адсвяткаваць. Нам трэба будзе дадацца ў стыме адзін да аднаго, бо заўтра можна будзе зрабіць. Ну і сабрацца крыху загадзя, каб ты там наладзіў усё як трэба. Я стрым, калі што ўжо наладзіў. Я анонс зрабіў, там усе налады зроблены, то бок мне патрэбна будзе, каб пачаць літаральна хвіліна 2. Всё.
Спробуємо в ресторан трапіцца. Ва ўсялякім выпадку у Гданьску ёсць мора, я табе прыгадаю. І ёсць магчымасць зрабіць... Ой, слухай, паехаў я на аўтамаце, тут жа не трэба гэта рабіць. Крыцей, і там можна зрабіць такі добры сабе барбекю. Узяць гэты, ведаеш, хаця б аднаразовы набор для барбекю. І добра так пасядзець, галоўнае, каб надвор'е спрыяла. О, тягнется, давай. Лови. Зловил, малайчина. Оп. Море завтра будет теплым. У сенсі завтра море буде тепле, так? Ти гэта маєш на увазі ці? Бо мы тут со своей жонкой уже напланували на гэтые выходные, что будут, что поедем на Семеновку. Есть у нас тут такое озеро великое. Мы там довольно часто бываем. Подворье будет теплое, пойдем на море. Зразумеў, зразумеў. Дзіўны хлопец, ён жа ж ведае, што тут арта маецца. Ну, обсидиан, конечно, трохи поблытал. Оу, як гэта яны тут подставляются наши, все ж таки не зразумела, штосьці ў іх не ідзе. Так, сюды. Ці варта сюди зводиться? Варта, бо тут ТВП мається. Ну. Стой, хлопче, стой. Бой. Не такое подофо. Бляха, я думаю, где наши усе? Ось яны дзе усе. Ебер тут. Гэты тут, гэты тут, гэты тут. Ну, хлопцы, так мы не пераможем. XMF разбирают. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. 8, 7. О, яшчэ доўга як. 3, 2. Холера, каб цябе чэрці дралі. Добра, да, забрали. Гэта главное, што Сінваку забрали. Арта, вот. Ёсць такое, так. Коричневое. Угу. Практикуем. Холера, всех разобрали. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Не, уже не траплю. Ладно, до завтра, бо праца навалила. Я сёння один на саппорце сяджу. Добра. Добра табе працаваць. Галоўна... Ой, холера. Приехали. Галоўнае, каб эффектыўна. Разверни свою голову дурную. Просто. Эй, ну як наш ебр проехал. Пауз яго не зразумела. А ну стой, я зводжуся. Ой, все придется самому робить. Ты погляди только на гэта. А где гэтыя двое? А, ну так, ну бо яны настолько разумные, что... Так, сюда нельга выезжать, бо там М4А1 зараз появится. Вот яны тут. Так, сюда ходи, где-то тут. Не, где ты тут был. Правда ж? Угу.
Так, тут куды мы поедем? Восьмерка, супер девяток. Мы поедем на дефолтную позицию. На узгорок гэты першы станем. Трэба адзінае толькі паваліць дрэва акуратна, каб усё спрацавала як трэба. Т-27. Куды ты едзеш? Сюды. Ты упэўнены? У цябе ж ні брані, нічога няма, ні агляду. Так, ну конечно, там может поражение. Так. Это трэба ўлева паваліць. Ось сюды, добра. Ну что, нехта едзе, не едзе? Хто-небудзь увогуле. Такое адчуванне, нібы яны ўсе паехалі налево. Угу. Арта зато блайндами сыпе. А вось яна, собака. Я не пробиваю его, холера. О, пробил. Ну, хотя не повинен был. Там червоненькая и оранжевая была. Цікаво, тут стоит, коли что. Но у их большинство поехало однозначно на левый фланг. А вось ты, пес. А ну выходит, покажися. Вот ось тут было обидно, ну, кривдно трохи. Ой. Ён же ж тут стоял, правда? Так. Яшчэ раз. Там шапатак салодзенькі. І ўсё. І знік хлопец. Згарэў на працы. Салодзенькі засвеціцца ці не? Так чакаеш яго. Нешта шкода там тыцкая. А тым часам 2-6. 2-6, бо наши цяжы паехалі ў паролі, сюды падохлі. Іх не падтрымалі ні Т-15, ні Лёва. Угу. Так, добра, Саладзін мінус. Саладзін мінус, а нам трэба калі што. Мне падаецца, трэба ехаць сюда. Не, назад, хлопча. Я лепей падтрымаю той фланг. Лепей, каб яны тут стаялі на адстрэле, бо іх 3 танкі, яны калі і папруцца, то яны падохнуць. Бо наша з пазіцыя будуць іх разбіраць, правда ж? А мы вось тут павінны наших падтрымаць, бо яны будуць вылазіць у мяне, хаця якая-ніякая вежа маецца. І тым не менш. А Т-15 хіба што падохне. Бо
Куди поїхав? Навошта поїхав? Куди ти от зараз їдеш? На що ти стоїш просто так? Еміль, Еміль, Еміль. Так. Так, там Льова допоможе, коли зможе. Ти давай, виходь, провіряй тут про прострели, каб усе було як належить. Давай. О, 236, якосно ж. Треба ось тут вийти. Ай-яй-яй-яй-яй. Ніде там у землю трапив. Ну, маловероятно, але як кажуть, чому ні? Так, КПЗ збрили. КПЗ збрили. І тут нічого не зробиш. Ну що, треба їхати зараз до Еміля нашого. Чи може отсюда поспробувати? Прийняти їх трохи. Эта позиционироваться вот в этом. Эй, вот это мне не подобается, эта позиция. Нет, это уже бессенсовно, я не туда вылез, не то я роблю. Треба було низом істи, але все равно, слухайте, яка розниця? Треба було Еміля чекати, сидіти ось в этой позиції, а потім погорошувати. Вогулі, каб я під'їхав до Льова, максимум там би ще ж нечто зробили, то так. Бессенсовно. І хвалююся, 2000 грон у уроні, але магчыма так і ёсць, гэта топ. Ну, што зробіш? З гэтым нічога не зробіш. Так, мы всередине супраць 8. И у меня есть жаданне, ведаеце якое? Просто упасть вось у тое озеро. Чамусьці мне падаецца гэта добрая ідэя. Не ведаю чаму, магчыма пашкадую. Але лепей давайте спрабуем, чым увогуле не спрабуем, так? Со мною так само Т-34 трень. Так. Мы будем супраць пражетта. Добра. Адзінае толькі пражетта мае ВЛД, больш-менш моцнае. Ну нічога. Центурыён не павінен на нас выязджаць. Бо мы ему накостыляем тут. Так.
І вось тут супраць нас. Зараз будзе 2 LC. Ага. Ой-ой-ой-ой. А у нас тут і Сэм завітав у гості. Оу, да на что ты так вставляешься? Давай, перенабивайся. Нешта там вывел, добра. Было б няблага вось гэтага хлопца зняць. Где же им там едем? Ага. Супер. Просто супер. Это хлопца мы можем и не голдую разбирать, коли что. Яны нам не страшные. А в быках у них-то заберете, не? Чомусь в броню полетело, но ничто. Ничто. Ну, хлопче, пропустишь все ж таки, не? Один маецца. Вось гэтага хлопца зараз будзем. Нічога. А дзе ж ты тут, а? Что, пошня ПТ? Будет стоять там. Не, вверх полетела. Не повинен был пробивать. 1471, ну поглядим. Что там у Кольки. Может и залетело. Бо адчуванне нібы ён задалёка ад'ехаў ад каменя. Так, трапил, слухайте, трапил. Вот оно. Так, добре. Перший X поехал. Зараз буде тут цікавейшому працы. А что уже здарылася? Ну, на саппорте я разумею, магчыма там некий Олегаси у тебя. Ці наадварот, нешта там просто таска гаўнячая. А у тебя же завтра выходный, правда ж? Як во всей Польше. Я не программист, я реально technical support, customer success. Завтра гуляем. Ясно. Не праца, коли что. Так, чекай, где я, что я, куди меня? Валера, бляха. А, все зрозуміло.
Я буду трошки працаваць. Ого, ого, што робіць наш Лінкс. 3, 2, 1. Ці трапіць? Трапіла, добра. Technical Support, Customer Success. Я ні халера не ведаю, што гэта азначае. Можаш растлумачыць, чым ты займаешся? Якого кшталту саппорт ти ажыццяўляеш? Так, лепей... Ага, халера, тут не прокидываю. А сюды калі? І сюды таксама не прокидываю, да? Халера вас бярэ, драха, з гэтымі мапамі, што тут дзеецца? І на табе. О, 180, няблага. О, нішто сабе. Засвяцілі як мяне. Вось гэты хлопча. Просто з цэнтру. Так, што ў мяне тут яшчэ засталося? Вось гэты хлопча. Там Вікерс яшчэ. Так. Ну што, з маім аглядам ці засвецім каго? Лінкс, добра. Пры ўсім пры гэтым у іх я нікога больш не засвяціў. Чатыры, 3, 2. Ну що, буває, хлопче. Потім ніяк розберешся. Так. А что мы тут будем робить? Ага, по хмызах мы не поедем, потому что нема сенсу. Нема сенсу, о.
Так, трэба ж неяк вось гэтага хлопца дабіць, нешта наша ПТ зусім не хочуць нічога. Ах ты сабака. Там яшчэ СТРВ маецца ў іх. Там у іх маецца яшчэ СТРВ. Ну, поедем. Поедем трошки. Ось яна. Не? Як маневр? Ех. Поспішався я трошки. Убери гармату. Так, супер. Ён што, сюды глядзіць, ці што? Бомц. Добре, поехали іншим допомагати. Давайте вертатися, хлопці. Так, ось гэта цікава. Не, хто там фурасам уляпіў гэтаму Т-44. А, ёлка. Я падтрымліваю кліентам прадуктовай кампаніі. Пачынаюцца з базовых пытанняў, пашло-паехала, UI і так далее. Краці, каб вам лепей была. Зразумеў. Я гэта чакай. Гэта не ў айцішкі, я сустракаў такі тэрмін. Але ён падыходзіць сюды тыпу customer service. Падлаю. Так, яно. Зразумела. Зараз усё зразумела. Я таким займаўся на працягу 11 год, калі што. Пакуль у гэтых, у гандлі працаваў. То ад мяне патрабавалася яшчэ вось гэты customer service. Так, выходзім, выходзім. Давай, Вікерс наступны. Wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. Что такое? Чому десятка так марудно балансится, а? Неплохая работа, праца. Мне, калі што, падабалася вельмі гэта. Калі уволі размаўляць пра гандаль і ўсё астатняе, вось гэты customer service у тым ліку. Добрыя часы былі. Я нават колькі там паўгады папрацаваў гэтым кіраўніком аддзелу. Ну там плюс-мінус. Уже не памятаю дакладна, можа 5 месяцаў, можа трохі болей. Вось. А пасля ўжо сышоў на гэту, на айцішку.
Я нават дасюль памятаю асноўнае сваё дасягненне ў якасці гандляра, гэта тое, што мы падпісалі Белсаюздрук. Зрабілі умову на 2 гады і пры гэтым ні рубля адкату не заплацілі. Гэта... Што ты робіш? Дзіўны хлопча. Пры гэтым я ведаю дакладна, што нашы асноўныя канкурэнты, яны штогод плацілі. Ну, карацей, там надта все было складана, але ось у нас атрымалася так. Вітаю, Аніта, вітаю. Карацей, крутыя былі часы, калі што. А мяне б'юць. А што ім зрабіў? Нічога не зрабіў, а што мяне адразу? Накінуліся яны. Пачвары крыважэрныя. Сюды выходзь, сабака. Я тебе зараз вока нацягваць буду. Так, дзе там той Вікерс? Недзе там і стаіць, добра. Елка. У іх елка стаіць па цэнтру. Гэта кепска, калі што. Як бы нам тут хлопцы усім змясціцца там. Опс, гэта мінус. О. Што ты за чалавек? О, глядзіш ты. Адразу ў галаву трапіў. І ўсё. Размінировать яго ніхто. Ай-яй-яй-яй. Не, так не хаджу. Ну што ты стаіш? Ну ёлуб ты дурны. І гэты стаіць, нічога не робіць. Ой, ну людзі добры, ну. Так, канцэпт, Мінатара і гэтак далей. Трэба будзе лепей адсюль пагуляць. Так. Ой. А можна трапіць. Не чапай мяне. Цікава, навошта наш цяжкі танк уваліўся да іх? Ну вось, альфа яшчэ не вылецела, як так? Так, яны ўжо ведаюць, што я тут, правда ж?
Та ідіть ви. Собаки загризли. Так, 4 чоловіки глядять. Вітаю усіх, шановні, вітаю. Дякую, що долучилися. Кабе ще залятала, бляха, гэтай кумулі, то по гуслях яны не прибивають собаки. Так, гэта калі што ў нас быў трэці. Чакае раз... А, яшчэ арта засталася, да, бляха. Ой, нешта сёння іксы здымаюцца кепска. Ну, добре, добре. Поїдемо у дефолт. Ты глядзі, якія спрытныя, а? Уже на базу з'ехаў. А ну-ка. Так, ну напэўна ён тут будзе, правда ж? Антикор едзе, Мінотавр таксама подцягваецца. Не, ён унізе. Ён унізе. И хрябысь не трапил у своего. Вот это я допомог. Ось гэта скиллуха. Подорвать мне в ухо. Соковитый Е75. Чакай, перенабиваюсь 13 секунд. Два, один, на. Ну хотя бы так. Бэшка. Бэшка, бэшка, бэшка. Великий шах-кутер у нас просто ниндзя. Ниндзя-камикадзе оказался. 7, 5. Вось гэты хлопец все ж таки лепшы, як цель. Тым больш, што ён зараз шотны стаў. Стой, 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 стой на месцы. Блять. Так, тым часам Центуріон. І заўважыць каго ці не. Я зараз на мінімапу калі што гляжу. Там Центурион поднимается на гору. Так. Восемь, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Блайнда кинем зараз. И не залетело. Чекай, 22 секунды еще. Ну что ты робишь? Ну куда ты поехал? А ёб твою мать, ёлуп ты. Ой. Все сапсовал. Так, тим часом.
Тим часом. Наші тяжкий фланг порвали. Мне падаецца, Тартойс не павінен быў з'ехаць, правда ж? Занадта ж марудны будзе. Ой-ой-ой, там труп стаіць. Тартойс тут. Хлопцы, трэба глядзець гару. Бо наші як з'едуць, надзяруць мне зраку. Так, 7, 6. Ужо хуценька. Ужо вось-вось. 3, 2, 1. Да пабачэння. Та ж... Ой, бля... З мяне артавод як балерына. Ось так робім. А в этих музах нікого нема. Так, хлопцы, нешта вы дзіўна переязджаеце так. Бэшка здохла. Кобра сунецца, навошта яна сунецца сюды. На захоп становіцеся. Грыля нема уже з намі. Так, 121 і Вікерс. Куди ти тицкаєш? Ён уже з'їхав оттуль. Він зараз їде на базу. И он поспеет, или что? Хвилина целая. БЗ на допомогу їде. На тобі. Ось гэта памылка была Вікерса, калі што. Трэба было на базу ехаць. Яму трэба было на базу ехаць збіваць, ці свяціць для 121 Б. А яны нешта зрабілі зусім не тое. Падаецца мне, яны просто руки опустили и уже подумали, что все равно проиграют. Дурні. У такім випадку, да, от не ведаю. Може сюди шмальнуть. Може і сюди. Добре, ікса зняли. Неблага. Застався Вікерс на пошні. Потім пойдем сребри фармить. Фул десятки.
Так, ці будзе засвет? Ага, будзе. Я засвячуся, так. А гэта каровы? Цікава. Цікава, што гэта мяне... Эх. Што гэта мяне кароў перасвяціў. Ну што зробіш-то? Нічога не зробіш. Калі я свячуся як навагодняя елка, то што рабіць-то? Байте, хлопцы. Так. О, глядзі. Што ж яму так шанцуе ўжо другі раз? Што гэта за чалавек такі? Так, блядь, трэба адсюль валіць. Бо мы ўдваіх супраць колькі? 2, 4, 6. 0,6 паловай танкаў. Дзе ж ты там ходзіш? І ползаеш і вошкаешся, а? Ой, бля. Вони дорогі, хлопці. Добре, типу відбилися. Як же бесить гэта. 13-105 не бачить, конечно. Поехали вперед. Ой. Хай тебе черти дрочить. Александр, привітання тобі. У серіалі IT Crowd. Один мінус, я серіал у основному не гляжу. Ось так ось. Тому мені гэта удакладненне не вельмі дапаможа. Так, добра, скончылі з усім гэтым. Пашлі фарміць. Застаўся толькі Вікерс. Калі што, будзем вяртацца да яго калі-нікалі.
Зараз галоўнае нафарміць срэбра як мага больш. Тут толькі гара. Гэта адзінае, што нам дапаможа, дзе мы што-небудзь зможам. Гэта пытанне больш да ложак, каб яго ж спакусіць, паспрабаваць перакласці агучы. Ха-ха-ха, вось яно што. Такія думкі ўслых, а чаму б і не агучыць, правда? Можа, там нейкія планы ўжо ідуць на гэты конт, хто яго ведае. Гэтых ложыкаў. О, дзякуй Богу, Вікерс там перамог сам па сабе. Не глядзіш на тое, што мы адгулялі як гаўно. Сілікон Вэлі цікавей, як на мяне. Эх, ну вось, ну канешне, яна паляціць некуды там улева справа. Уверх ды ўніз, або не туды, куды цэліш. Сабака. Ты чаго? Здурнеў ці што? Як на цішоткі было напісана? Ты што, бурачок? Зараз, хлопцы, еду. Зараз мы тут іх усіх. По парадку. Ну, выходь. Ну, небяспечна, конечно, так рабіць. Лічыш? Чаму? Ще не бачу все. Так, трэба зараз будзе іх тут сустракаць. 907 всяких. Дзякуй Богу, у меня тут путы вертыкальныя маюцца, я яму яшчэ магу. Ну вось, блядь, калі яшчэ ляцець будзе, то, канешне, зраблю тое, што планую. Але калі вось так... Та ідзі ты ў сраку, ні однага штрэлу, ну, блядь. Гульня, ну, насамрэч. 0 з 3, ну як так? Все полетело не туды. Так, пакуль што один стрэл. Мне падаецца лепей пайдысці да Цэнтурыёна дапамагчы з цяжкімі танкамі. Бо я нашы ўжо гару даціснуць. Ууу, 1000. Ау, балючы як. Холера, бляха. На табе. Далёка. Гэта я яшчэ перажыву, а вось ягу не. А не трапіш, а не трапіш. Собака. Я не поспеваю перенабиваться. Так, мы яшчэ раз тым канём? Не, магчыма, што не.
Хутчэй за ўсё не. Эх, не мой фраг. СТРВ, СТРВ. Лепей не голдой. Еду. Тисни он там, Т-50, 68. Что СТРВХ там? Конечно, она там, где же наша Бодя? О, ходи сюда. Бамц, готовы. Так, где наш Викерс? Сюда. Тут снять икса. Добре. Поехали далей. Калі што, фарміць мы будзем на 4 танках. Гэта АМБТ, ЛС-90, Т-110, Т-103 і... Божахна. Можна вымавіць, гэта жудасна. Яга-88. Вось. Перавага у нас все ж таки будзе на Ягу ды Т-103, таму што іх яшчэ гэтыя пункты на баявы пропуск не перайшлі ліміт. А МБТ ўжо, канешне, разам з LC перайшлі. Яга гуляецца? Не, Яга гэта проста жудасць. Апошнім часам яшчэ не чапалі, а пры гэтым усе астатнія танкі, яны ж пайшлі ўперад, за апошнюю не ведаю, магчыма, гадоў 10. Яна проста пераўтварылася ў такую пачвару жудасную. Адзінае, што калі накідаеш 2К шкоды, то 150К чыстымі табе падае на аккаунт. Гэта адзінае, для чаго яна патрэбна. А так, бляха, што самае праціўнае з усіхоў гэтага, агіднае, гэта тое, што прабіцця ніякага няма. З-за таго, што яе калібр малы, яна не можа нармалёва ставіць танкі на каткі. Табе трэба стрэліць там 2 разы, гэта як найменей, каб паставіць на каток. Адстой не тое слово. Адстой гэта нават яшчэ нейкая пашана да яе. Ну, шчыра кажучы. Так, Т-92 ўнізе, а мы тут. Добра. І мы пакуль што не бачым сярэдніх танкаў. О! Хлопцы, здаров. А што вас так много тут? Блядь, сука. Кобра! Падла. Собаки. Добре. Добре. ELC, виратуй. О, неблагая мапа. І головне, каб усё атрымалася, каб не траплялі па мне. А суперсмене 2 ELC, ай-яй-яй. У нас ELC и Бульдог. А у их 2 ELC. Это будет цяжэй перамагчы. Воу-воу-воу, хлопцы, алло, откидывать кто будет? Что робіць наша команда? Вы поглядите только, они кинули фланг. Лічу, что вы кинули фланг.
Ай-яй-яй-яй-яй. Оп. Оп-оп-оп. Ну-ну-ну-ну-ну. Ну, лечи и все. Ой-ой-ой-ой-ой. Три танки, только три танки. Ось тут буде хлопчик это. Вось як по мне, у меня атрымліваецца насвечваць, вот разумееце? На ходу, бляха, чаму ж не? Не-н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 е. Мне адсюль трэба рабіць ногі. Мне трапілі 2 разы. Няхай самі сябе свецяць гэтыя людзі. Цэнтурыён вырашыў падціснуць, калі я з'ехаў ужо. Ну, як кажуць, давай, няхай шанцуе, няхай шчасціць. Паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Так, калі я добра разумею, у іх павінна быць пару танкаў вось тут. Так, так і ёсць хіба што. Так, як высветіць? Ось він, пантера. Добрый огляд у пантеры, коли што. Так, тим часом. Ці вдасться. Ага, ось яна, собака. Мне ось цікаво, ці зміняються танки колись настільки, каб не захотілося туди повернутися. А хто ж його веде? Махчимо і так. Тут, ведаєш, хоча за все ти поспієш змінитися. Каб знову зайти у танки. Оу, хлопці, допоможіть, бо я шотний для його. Супер. Допомогли, молодці. На тяжкім флангу все ж таки лепшие гульці були. Тиц. Так, поехали стерву светить. Это не я ей засветил, ці я.
Я засвяціў, добра. Пайду стендап выкладу ў агульны. Давай, давай. Будзе што паглядзець, калі будзе перапынак які-небудзь. Там яшчэ, праўда, ВРВ выпускаў, РДР трэба таксама будзе паглядзець. Так, гэта яшчэ карацей. Трохі пакутаў дададзім. Восьмерки. А няблага, слухайце, мы поедем на цяжкі фланг. Калі удастся, то мы ў горад пераедзем. І там павінны трохі нарабіць справаў добрых і якасных. А магчыма, проста вось ад гэтага ўзводку пагуляем. Эй, что сумуешь? Стал нечто. Гармату опустивши. Давай, поднимайся, поднимайся. Ой, як тяжко тобі. Їх уже ось тут. Ёсть нехта. Это я, калі што, просто калідор роблю, каб засвяціць каго, ды пракінуць. О, добре. Столькі чакання заради 217 пашкодженняў. Так. А ты что тут робишь? Ну, поедешь уперед ці не? Хіба что уже не. Давай у таким випадку назад. 3, 2, 1, ну-ка. Гэты дом так само знесці. Цікаво, скуль гэта мяне засвяцілі ззаду? Ну, хіба што так, вось адсюль. Угу. Да вы што, здзекуюцеся надо мною, ці што гэта? Першае толькі танкаванне адбылося зараз. Якасно подъехал.
Не, их пробил. Так. Недзе, чекайте, треба намацать вось гэтага хлопца, які тут выставляўся, памятаеце? Мне падаецца, он будзе мяне тут кантраляваць яшчэ доўга. А ляціць-то як? Боже ж мой. Так, ну давайте, хлопцы, святло нейкае падрубайце. Бо інакш сэнс тут стаяць, а? Эй, где ты, вось ты? На! Не чакаў? Вось тебе адповедь. Да каб вас усіх, ну ты глядзі, а? Ні маскіроўкі, нічога няма. Ліс. Ты адкуль? Вось ты адкуль. Так, на гэтых я не поеду. Там 103 УДС, яны мяне просто з'едуць. Ходите. Цікава, скуль ты? Ці просто з Нямеччини? Ну, давай. Ось так, ось, добре. Hello, Хайдита. Як ти тут незручно став, хлопче. Яшчэ раз давай на каток. О, добре. 1910. О, до речі, зараз поглядім, колькі я на фарміне срэбра. Побачыце. Што яна больш-менш яшчэ выдае. Адзінае толькі гуляць навіть цяжкавата. Ну, плюс 10, лише 90. Трохи менш, чым за 2000 пашкодженняў. Так, супер десяток, а ёлопа, ай-яй-яй-яй-яй, а як балюче гэта выглядае ўсё. А, халера ясная, а што рабіць? Мне адзіны варыянт гэта налево, каля вады, і калі ўдасца, потым ужо цэнтр перайсці ось сюды паміж дамоў гэтых. А інакш нічога не зробіш. І ябр не паехаў. Ябр уже згубіў ХП, ён зваліўся. Недзе там Бурасик таксама не паехаў. Так. Не, гэта бессэнсоўна туды ехаць. Собака выкруціўся. Ух, а хто гэта? 103, 110 трэй? Як кажуць, ад душы заваліў яму. Нават не ведаем. Злева ніхто не паехаў. Там пушыць магчыма толькі Т-110 Е3, больш ніхто.
Ці яны ўсе там. У цэнтр, нашы цэнтр занялі, дык і я, можа, ў цэнтр, слухайце, да гэтага. Як яго, да манастыроў? А? Не, гэтага яны сустрэнуць, трапатэхі яго забяруць, без не мае ніякага ДПМу. Яны яго спакойна забяруць. Ксор таксама не дапаможа яму. А ну выходь. Фул скайп так і ёсць, ну. Але гэта карпаратыўны кантакт, нічога не зробіш. Так. Вот ты паглядзі, сабака якая, ну толькі я ад'ехаў, і ён тут з'явіўся. Там Тартойс. Тартойс. Нічого страшного. Павінны стрываць. Так, а чаму ты, хлопча, тут? Чаму ты не дапамагаеш нашым? Мне падалося, што ён паехаў туды, праўда ж? Праўда ж. Трэба на галду ў такім выпадку Тартойса, каб разбіраць. Ага, Су-101, Тартойс, СМВ, вось хто тут. А дарэчы, Вожыка, чаму вось так усе адносяцца да скайпаў? Як па мне, нармалёвая прылада. Нічога такого кепскага ў ёй я не бачу. На віндзе яна працуе больш-менш. Больш-менш, надзейна. Ой, што ты робіш, ну? Адзінае толькі, конечно, так, на мабілке яна працуе, ой, агідка. Просто неверагодна, як кепска. А ў астатнім там нармалёва, і планіроўшчык там маецца. А, асацыяцыя. Зразумела. Ох, шапатак бязбашаны. А я без рухавіка табе не дапамагу. У меня перанабіванне-то лепшае за ягонае. А вось хуткасці не хапае. На. Могу не зупыняцца, калі рухавіка ў мяне няма. Слак неяк не. Вось тут я з табой не згодна. У мяне ў практыцы ўжо не аднойчы было, што заказчык, бо я працую ўсе свае гэтыя годы на айцішцы на аутсорсе. Так, то бок не на прадуктовай кампаніі. І ў гэтым выпадку, калі Slack патрабуецца як тула, так, як гэта інструмент для таго, каб ужываць яго для камунікацыі, то заўсёды бяруць Slack, канешне ж, заказчыка, бо ён за яго плаціць. І пры гэтым у яго столькі механізму, каб ад цябе прыхаваць дэталі, каб цябе звесці ў зман, а гэта крытычна, калі ты, напрыклад, праект павінен здаваць. Ён проста табе выдаляе з чатаў, і цябе доказаў не застаецца. І
І ўсё. А са скайпам гэта немагчыма. Ён можа выйсці з чату. Так, але чат застанецца, усе паведамленні, ўсё астатняе, ўсё застанецца. Ён працуе амаль што, ну, блізка, набліжана да імейла. Вось такія справы. Так, а колькі мы зарабілі на гэтай катцы? О, 31 тысяча. Халера. Ой. Не могу. Я зараз выбрал Ягу 8.8. Не, что меня аж ну похолодело. Лепи МБТ. Так, девятки. Лепи подъехать в центр. Подъехать в центр, отдать одну-две пульки. Так, Т-92 едет в центр. Шарфутер и так далее. Так. О, вітаю, Петр. Перший раз на стриме. Ты за что тут цепляешься? Не треба? Так, треба трохи їх зупинити, бо поки що Льова ще не підіймається. Угу. Кранваген, о, глядиш ти, кольки їх тут. Ось гэта два ёлупа на цяжкіх танках, яны павінны былі ўсё ж такі з'ехаць вось сюды, на цяжкі фланг, а не тут валэндацца. Ім няма што тут рабіць. О! Супер! Пастраляў, як кажуць. Дзіна, я зараз буду ажно 30 секунд без набояў. Оу, что хлопцы робят? Сенлак. Бачите? Так, ну ты, Лёва, давай, подыхай. Ты ничего не зробишь там. Так, а мы тим часом пойдем кобры. Як кажуть, тут проясним за поводины. Где захоп базы? Ты давай его сюда вытискай. Ой-ой-ой, это 15 заехал. Ну,
Допомог як мог, як кажуть. Далее уже сам, розумієш? Сподіваюся, що так. Так, ліс. Ліс. Подставляється чи ні? Не подставляется. Так. Ну что, чекаем кобру ці як? А ось і кобра, ось вона. Добре. Добре. Противники дают шанс еще перенабиться. Торнваген. А наши тим часом базу захоплюють. О. Ну, конечно, так і повинно бути, як інакше. Ага. Ось гэтыя хлопцы мяне троху хвалюють. Бо яны едуць на збіццё, а нам гэтае не трэба. Собака. Яны збили загон. А наши просто съехали. Ой. Что ты будешь робить, а? У меня уже поражение. Не, я протоп'ю. Я ж бачу, що він на мене зводився. Але я чомусь подумав, що він зводиться на базу. Це моя дурость. Моя вина, як кажуть. Так, где наш Елси? Прикол-те. З уліком того, що у нас є Лінкс, який хоче за все поїде на пролом туди. Я лепей стану тут каля бази у хмизах і калі што переедем далей на засвет. Так, один, другий. Где третий? Ось третий. Нет, это не он, это Барасик. Это Барасик. Это не так, кто не потравим.
Так, хто у їх третій? У їх ELC, Єбер і... Батшат. Батшат подох уже. Значит, у їх засталося ELC. А ELC де може бути? Правильно, тільки в центрі. Зараз ми її тут поспробуємо висвітити. Ух, розогнався яка. Їх LC буде стояти ось тут. Як і я планував, то і саме і він зробив. Давай ось так зробимо. Мимо. І при этом я засвітився. Ось вона паскуда. Хе-хе. Виявила собі. Так, тим часом наше болото продули. Так. Так, куди ж тут стать на засвет? Я поспел сюди. Не кроплі засвет, а ні, перші 176 упали. Полюли. Зараз гэта паскуда до мяне доедзе. Не доехала. Ну, магчыма, блайнд-то заляцеў. Трошки хвалююся з-за того, що гэты выходзіць смазаў, а я яго не бачу. А ён ад мяне зусім недалёка, пры гэтым я прыкашаны ўвесь на засвет. Бум, готовы. І все. У їх тут ніхто не застався. Т-34-3. Ну куди ж ти? Є. Ой, нечто само не то робить. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз одляціть одної хлібали свою. Да і я так само одлечу.
Бо 34-3, он же ж не дурень, то правда? Ад'їхав, усіх прийняв. М-м-м. «775, бляха-муха. Хто-небудь. Хоть як-небудь. Давайте, і он стоїть як на долоні. Шмаляйте, Ісу там нехтайте, хто з вас? Воу-воу-воу, 130 спожав його. Куди ти трапляєш, божухна? Блять. Это просто немагчыма. Два стрелы абы куды полетели. Так, треба буде голду зарядить, бо нема чого тут уже экономить. Ой, цікаво, а чим займається ІСУ, а? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну нарешті. Нарешті Ісус показала себе. Что так плотно, бляха, 1300-1500, что деется-то? Коли проедет, я его заважу тут. Кепска, что Ісу едет так само. Добре, добре, добре. Поехали за им. Ой-ой-ой-ой, ялка помиляется наша. Яна его сустракаем, а я не поспею їй допомогти. Так, бо ён з фугасами, коли що. Той для його шотний, і я для його шотний. Гэты кацап ведае, што робіць. Та блять, ну. Ой, дякую Богу, ён без фугасаў быў.
Ён без фугасаў. Як пашанцавала, бля, ён ББ зарадзіў. Хачу яшчэ. Было потна, але галоўнае, што перамога. Everybody feel it come around with the rhythm, it's a sound. Everybody get down. Everybody feel it come around with the rhythm, it's a sound. Everybody get down when we give it to you. Around with the rhythm, it's a sound. The rhythm, it's a sound. With the rhythm, it's a sound. The rhythm, it's a sound. Get down, come on, get down. Get down, come on, get down. Так, тут опцию нема, тут только в центр ехать. Нормально прокатились. Десятки. Так. И хуткости не хопить, как позицию занять. Тыцкая юнтан.
Так, куда ты глядел? Так, шарфетер уже занял там позицию, тому мне нема чого тут робити. Треба отсюда тікати. Силу сьому накидувати у борт, хіба що. Тяжко тут буде крати. Ну куди ти повалив його, йолуп ти? Ой, дурна голова твоя. Конечно, оно не полетить, а як? А як? Ножо не убачу, ножо ні водні тики не дам йому. Дякую Богу, хоч так. Ні, тут без варіантів. Восьмерки, ці поехать на гору, ці поехать направо. Хіба що на гору. Покольки їх один тільки Крайслер мається, який може мені там перешкодити. Остатніх я пробиваю. Ось Крайслер буде тяжко. Тим не менше, все ж таки гора лепі. Ось гэта цікава. Ага.
Я чамусьці палічыў, што гэта справа яго пашкодзілі. Так. Крайслер з Денізом. Адразу голду. Бумц. Оп, не чакаў, правда? А гэта яшчэ без засвету кінуў. На всялякі выпадак. Оу, 53 ТП, яка група. Ніхто там моцно приклався йому пару разів. Давайте, хлопці, нас п'ятьох тут. Повинні затискати їх. Так, ось і Крайслер. Мой сябра, так би мовити. Это, калі што, пашанцавала. Гледзячы на тое, што кумулём кідаў Крайслер, ён не прабіў. А прабіваю лёгкую, калі што, вежу. Супер. Падаем униз. Наступны набой можна ўжо не голдовым. Можна звычайным. Ось оно кепска полетело. Так, ты мне надоел. Бізон ты раззлаваўся, такое адчуванне. Зноўку вышэй полетела. Ты што гэта за бой такі, а? Так, хвилиночку, зараз отпишу. Так, десятки.
Ну што, за свет нехта дасі? Давайте, хлопцы. Свяціць як ніколі ў сваім жыцці, no? Не пропіта. Кары такі, напэўна, эстонскага паходжання. Міма. Indian Panzer. Ідэальная вяра. Блядь, ды як ты так робіш, а? То ж зведзены быў цалкам. Табе месца мала. Пхаецца гэтая поскудь. Фош 155. Ух. Ох. Ну. Як там было? На гэтым мае паўнамоцтва ўсё. Зноўку не паляцела. Чацвёрты раз, правда ж? Ну гэта так было ўжо. Гэта не лічыцца. Павярнуўся бокам. Мякенькім, салодзенькім. А я перанабіваўся. Чакай. О! Ой, што за хмызы, блядь? Што за хмызы? Як гэта працуе? Толькі засвяціўся, пст, у ангар адразу. Так. Нешта я заябаўся, шчыра кажучы. Так не павінна быць, праўда ж? Што гэта, бля, за вынаходкі гэткія, бляха, што нічога зрабіць немагчыма. Варгеймінгавыя. Так, супраць восьмерак можна і налево паехаць. Адзінае толькі, хто з іх паедзе. З супраціўнікаў. Бляху, даволі да халеры... Ну, шмат, насамрэч. Не тое, каб да халеры, але шмат браніраванай тэхнікі. І я са сваімі бабахамі, якія нічога не праб'юць у такім выпадку, калі яны прыедуць да мяне. Так, 176, чарэцір на адстрэл стане, і ўсё. Такі сабе раз'езд. Непрыемны, шчыра кажучы. Я ўжо ў засвеце. Так, Віпера паехала ў цэнтр. Глядзіце на гэты адстрэл ад Віперы. Ну, блядь, ну... Разуй вочы, паскуда. Грамадзянін Гондурасу, інакш не скажу. Шкода. Давай у лючкі табе пацэлю. Яно заляцела. При маім роскідзе яно не павінна было трапляць у яго. Разлаваў. Да, стаю ж, дапамагаю. Бачыш ты, не? Блядь, куды ты ляціш? Я яшчэ разумею, што ў лючок яно не трапіць, але ж...
Але ж у каточак то павінна было трапляць. ТВП ВТУ, што ты робіш? Няўжо я адзін страляю толькі, эй! Стаяць, пазіраюць, куды пазіраюць, на што пазіраюць. Не, ну ты зараз яго дабярэш, ну, пытанняў няма. Так, у іх таксама чарацір надстрэльваў. Вось ён. На, не буду чакаць. Пакуль звядуся, ты звядзешся. Так, тым часам 7-0. 7-0. Ага. Там арта злуецца нешта, кідаецца гаўняшкамі. Девять 0. Ды што ты будзеш рабіць, а? Ці ў адзін бок, ці ў другі бок. Так. Наколькі я памятаю, адсюль я павінен трапляць па тых, хто хаваецца ў цэнтры. Праўда ж? Праўда ж. Сэнсу няма ж? Нема. Так, БЗ з'елі, засталіся гэтыя двое. Божа, 13-0. А, што за бой? Эх. Я навак у іх капелюша не магу кінуць. У гэтых хлопцаў. З'елі. 15-0, віншую. Турбабой. Першы за сёння. Насамрэч не. Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'll fly away. Бачу, што сёння лічыльнік прыгае і скача з 4 до 6, я назад і зноў перад прывітанне ўсіх там далучаецца. Дзякуй за ваши падабайкі, калі ставіце. О, девятки, а хто з іх? І Леопард ёсць, і Шаркуцёр, і Центур'ён. О, гэта будзе складана. Адзінае, дзе я магу згуляць, гэта па цэнтру. За мною едзе ELC, гэта добра. Давайте-ка злева паспрабуем, можа ён когосьці засвеціць, да мы яму напіхаем. Хаця краса, можа і 2. Уф. Нейкі яны позна засвечваюцца, хіба што яны па дальняй нейкай там пазіцыі ездзяць. Выцалёў вежу. Ты тут не стой так. Чуєш, хлопче, ну не стой так.
Адчування, ніби йому так легко траплять у мене. Ага. Ну, сука, ни водного разу не отбил набоя, ну. Як ви це робите? «40 секунд. Хіба што гэта сёння найдоўшае чаканне новага бою, 44. Так. Дзякуй Богу, што 8. І хіба што мне прыйдзецца ехаць да цяжыкаў. Так, хто з цяжыкаў ёсць? ТНH, добра, ТС-54. Соу-соу, 252 у кепска. І ўсё. Ну, магчыма. Поедем. Нехта здзекуецца. Кажа, што яму танк падабаецца. Питання, ти куди? Я направо, добре. А наше лево зовсім не поїхало. У такому випадку треба було мені їхати. Ну, зараз поглядимо. Що тут у їх мається? Пантера, добре. 190 альфа. Йому уже страшно. І он увесь потний. Як йому страшно, бачите? Курвіска, ти що робиш, а? Дякую Богу. Дякую Богу, що він 2 рази мені пробив тільки. О, КВ-4, это да, это можно.
Гэта мы зараз... Ой. Нават под кутом гэтае говно мяне прабівае. Да што ты кажаш? Вон там С6 зараз разом з тобою. Маю вялікае жаданне яго пагрызці. Блять, ну ты ляці хаця б. Ну слухай, ну не прабіваць ты яшчэ. З-за таго, што не хапае гэтага прабіцця. Яшчэ неяк можна. Ой, сабака. Гэта калі што наш быў артавод. Гэта не супраціўнік мяне аглушыў. Так. Так. Да. ТС-54 только не пробил меня, все остальные пробили. Пересмешник. Ты ёбнутый человек. Калі ты яшчэ тут, напиши, ёбнутый ці не. Зразумела. Хіба тебе сюди запрашаў хто-небудзь? Ці ты не бачыў аватарку? Навошта ты сюда прыйшоў? У мяне складваецца ўражанне некаторае, што вось такія, як ты, яны больш падобныя на мазахістаў, ніж на нармалёвых чалавекаў. Бо яны бачаць, што ім нешта непрыемна, але ўсё роўна туды сунуцца. Так, восьмерки, тем не меньше мы все равно поедем направо. Так, из пятый. Центурион едет до нас. Наши неблага так падать будут, мне подается. Слухайте, они будут займать в этот центр. Так же ж? Головне зараз поспеть звестися. Так. Да, блядь, ось ты выдатно стал просто. Давай. Мне выдается, из пятой больше не высунется. Так, а сколь он мне кидал?
магчыма трапіў, слухайце. Ёй, стапляйну. Чего, ты где? Ты где там? Так, тут хіба што можна і мне ўжо ўперад, не? Не, яшчэ рана. Гледзячы на тое, што наша ўжо 100% падціскаецца. Добре, постой на катошку. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Не полетела. Ну, няхай. Так, тым часам наши полностью отобрали фланг. Осталось только ЛТ, и все. Там мы поехали. Зараз будем давать по спинах тех, кто стоит у центра. Добрая, альфа добрая, слухайте. О, компенсация за минулый бой на тесте третьем. Чекай. Ух, ай. Вось гэта шот. Вось гэта полетело. Ну, не поспею. Не поспею уже на варшота дать. Перемога. Ей-бой. Так, колькі у нас, слухайте, ўжо тут засталося хвілін 15 пагуляць, 20. І на гэтым сёння ўсё. Таму. Давайте МБТ лепш. Ён лепш фарміць за тесту трэцяга. Ты ўжо заблакаваныя юзеры ёсць? Два. Калісьці нехта там заляцеў, я ўжо не памятаю. Боже, я уже забылся, такі самы ось як гэты. Зетнік просто. Што, в сэнсе, што адбываецца? Ну, людзі, я уже казаў, людзі нейкія мазахісты, яны ведаюць пазіцыю канала, але ўсё роўна сунуцца, нешта тут спрабуюць выказацца. Навошта толькі не разумею. Такія, ведаеш, паводзіны я сапраўды як у ці то ў мазахіста, ці ў самагубніка нейкага. Але у іх зараз, мне падаецца, нармалёва так падаграваецца пердак ад таго, што Украіна выйшла на Курск. Кантралюе 78, гэта на ўчорашні дзень, калі што. 78 населеных пунктаў. Разумееце? Калі хто не ведае. Гэта проста неверагоднае нешта. Ну, дазнацца навіны пра Курскую народную рэспубліку. Не, ну я спадзяюся, слухай, гэта тролінг пра Курскую народную рэспубліку. Бо, калі што, я супраць гэтага. Гэта ўжо па-за межамі нармалёвасці. Калі яны будуць паступаць таксама, як расейцы, но... Добра.
Ой божа, ты толькі паглядзі на гэта, як яны падстаўляюцца ўсе. Каб было, бляха, у барабане 10 снарады, я б стаяў, аддаваў гэтыя 10 снарады. Карацей, сырскі аформ яшчэ адзін паспяховы наступ. Ну, так, яны ж нармалёва там ідуць, слухай, іх на... Апошняе, што я чуў, вось перад сном учора чытаў, гэта тое, што яны нават не сустракаюць таго адпору, на які разлічвалі. Разумееш, вось гэта мяне больш за ўсё здзіўляе. Што яны разлічвалі, што яны сустрэнуць там нейкія механізаваныя брыгады ці нешта падобнае, а па факце яны працягваюць закідваць армію Украіны ў Курску новабранцамі, бляха. Хутка, бляха, дадуць людзям вілы і скажуць ім, ідзіце адваёўвайце сваё назад. Такая вакханалія творыцца, што словаў не хапае. Дзе ты там? Бляха, дзесятка сядзіць вось тут заціснутая. Зрабіць нічога не зробіць. Дзесятка. Нашыя вось праходзьце, людзі. Ой, як паляцела, твою мать. Адвярні галаву. Там выбралі самую слабую кропку і па ёй лупілі, і гэта правильно. Канешне, тут пытанняў няма. Пытанняў зусім няма да украінцаў, яны ўсё зрабілі правільна. Я ж кажу, з самага пачатку вайны я быў увогуле захоплены тым, што з першых дзён адзінае, што казаў Зеленскі гэтак далей, што нам трэба захаваць байцоў нашых. Ён ужо тады ведаў, што хутчэй за ўсё вайна менавіта так і складзецца, то бок там зусім не дурныя людзі сядзяць. Дарэчы, чакаю на сітуацыю навокал гораду злева ад суджы. А ў сэнсе, што за сітуацыю маеш на ўвазе? Так, леапарды усялякія тут. Трэба, мне падаецца, блайндамі трошкі папуляць. Так, я толькі пасля стрэлу свечуся. Гэта што азначае? Так, вось тут стаіць, куды я блайнды кідаў. І хлопча там, мне падавалася, я прабіваў гэтыя хмызы. А хлопча без ХП, калі што. Вось гэта дык нумар. Коранева. А ты маеш на ўвазе, што ці захопяць і на Коранева, так? Апошняе, што я бачыў, гэта тое, што яны, канешне ж, колькі там, 2 дні таму яны ўвайшлі ў суджу. Але яшчэ не захапілі. Дзе гэты? Ці будзе удар на Рэльск. Паглядзім. Тут яшчэ зусім незразумела мэта, з якой яны гэта робяць. Сэнзны рэпартаж з цэнтру. Не, ну тое, што яны па цэнтру хадзілі, там па ўскрайку хадзілі, гэта я ведаю. Няма 100% фактаў, што яны зайшлі, разумееш, вось гэтага няма. Тое, што яны там ходзяць, гэта
гэта ўжо было ясна і бачна. Ой. Так. Не трапіў. Не трапіў. Полетела. Ну, навряд ці яны дазволілі журналістам працаваць у горадзе, які не кантралююць. Ну, выпадкі усялякія бываюць, насамрэч. Наши захапілі горад. Ага, конечно. А ну выходь. Добре. Так. Калі што, у мяне да халеры, бляха, часу амаль што 40 секунд. Трэба неяк сустракаць іх. Пытанне толькі як. Так. Не, яны вырашылі не атакаваць. Яны вырашылі захоп базы зрабіць. Ну ладно. На жаль, што так, але як ёсць. Рускія штурмуюць Нью-Йорк. Ну гэта выглядае нібы прапагандысцкі гэты лозунг. І што, нікому нельга даць? На жаль, нельга. Тут больш працуе падыход сырскага адносна інфармацыйнай вайны. Так, тут я згодны. Гэта таксама выклікала мяне павагу, што яны ўсю аперацыю, вось ужо даволі трывалы час, яны робяць гэта вельмі дазавана. То бок інфармацыя ідзе вельмі дазавана. Я ведаю, што гэта сяло ў Данецкай вобласці. Так, я ведаю, што такое Нью-Йорк.
ЛТТБ заедем. Я не поспею. А вось Центуріона першага я паспею пашкодзіць, ага. Калі наша ФВХ яго не будзе абараняць. Просто ў твар, так? Просто ў твар прабіў. Собака. Калібан. Калібан, гэта цяжка. А можна неяк яго спужаць? У нас няма каму пажаць, там ніхто не стаіць на адстрэле. Так. Где там мой? Ага, Мель отъехал. Так, у такім випадку що? Треба ніяк, от хлопці нейкай мене прикривали. 361 без пробиття просто у вежу. Курва, блять, як гэта працуе? А ніяк. Это два паскуды. Яны позеленеюць, але не сидуть адтуль. Трапіў на 300. Ну, непрыемна, бляха. Найбольш бронірованая частка у танку, бляха, і яно приймае на 360. Да як так? Навошта такое робіць, я не разумею. О, недзе тут было. Калібан заехал. Ты тут уже. А Василар едет. Так. Ну что, мне подается в этом все. На бягучий момент. Тут уже не важно, як скончиться гэты бой. Але танкаў на сёння мне дакладна хапіла. У тебя один шел отписался, пойдешь плакать, а ты можешь поколупать статистику у YouTube Studio. Там ён покажет тебе, колькі подписалася, колькі отписалася. Бо ён заўсёды там показывае толькі розніцу. Бо калі гэта было тыдня 2 таму я поглядзеў, у мяне там быў приход, колькі там 20 чалавек, напрыклад, ці 10, я уже не памятаю. І ў гэты час статыстыка показывала, што адпісалася 9 чалавек. То бок насамрэч прыйшло, падпісалася 19, адпісалася 9, розніца 10. Вось такое было. Хацей паглядзі, там ёсць такія табелькі усялякія. Больш-менш цікавыя. Змена аудыторыі. Ну тыпу таго, так. Тыпу таго. Бо я памятаю, што ў мяне ж быў ускок вялікі, калі там танкі зайшлі, так, людзі глядзелі там колькі 1500 падпісалася, то я разумею, што людзі падпісваліся, не ведаючы аб чым канал. Вось, добра, так. Дзякую ўсім за падабаечкі вашы, за то, што зайшлі, паглядзелі гэты стрым, спадзяюся,
было вам весело. Адзіная канцоўка гаўняча атрымалася, на мой погляд. Але ўсё роўна, за падпіскі таксама вялікі вам дзякуй. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Сустрэнемся заўтра ў сноўранеры. Я зраблю аб гэтым анонс таксама, а ўвечары заўтра упершыню на канале вечаровы стрым адбудзецца. Мы будзем гуляць у шутер даволі вядомы, Helldivers 2. Каманда будзе з 4 чалавек, усе вядомыя людзі беларусы. Вось, карацей, заходзьце, паглядзіце. Спадзяюся, ўсё атрымаецца весела. Таму што склад будзе, на мой погляд, суперскі. Усё. Зноўку сустрэнемся заўтра. Да пабачэння.